Джаз-банд траве, джаз-банд играя, ой, дедаль да-да. Во все стороны мегафоны гремять в той самый такт. О, ес, о, так. Ян Бжехва. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. 16-ю па ліку серыю сперад гісторыі беларускага джазу цалкам адвядзем Генрыку Гольду. Бо, па-першае, пан стаў бэнд-лідарам другое па значнасці беларускай джаз-аркестры, утворанай у 1939 годзе. Па-другое, меў значны бэкграунд перад тым, як трапіць у савецкі Беласток. А па-трэцяе, яго надта часта блытаюць з братам Артурам. Бо Генрык таксама праявіўся ў якасці скрыпача, дырыгента і кампазітара, ды супрацоўнічаў з найлепшымі варшаўскімі тэатрамі рэвю і кабарэ. Расповед пра Генрыка Гольда пачнем са словаў Ежы Пецерсбургскага, які высока ацэньваў свайго другога кузэна, перадусім як аранжыроўшчыка і дырыгента. Ён меў у вуху усе мажлівыя гучанні, і малога гурту, і вялікай аркестры быў здольны дастасоўвацца да кожнай сітуацыі, да вымогаў дырэкцыі, тэатру альбо студыі і публікі. А дырыгаваў, не ведаю, як ён гэта рабіў, бо як фацат з палачкай быў амаль незаўважальны, любіў стаяць збоку, а не перад музыкамі, а найлепш сярод іх, але дырыгаваў адметна, бо ягоная аркестра заўжды цудоўна гучэла. Скажу шчыра, значна лепей, чым мая. Кракатук. У сваю чаргу Станіслаў Ляндау пісаў пра двух кузэнаў гэтак. Гольд быў маленькім чалавекам з як след прыбранымі назад валасамі. Ён выглядаў першаклясным скрыпачом. У папулярнай клясе ён ацэньваўся вышэй за Сандлера. Пецерсбургскі таксама быў маленькім, але лысым. Тут маецца на ўвазе брытанскі майстар скрыпкі і адначасова актор габрэйскага паходжання Альберт Сандлер, чые бацькі эмігравалі з расійскай імперыі. Як і Ежы, Генрык выхадзец з 19 стагоддзя. Згодна з біяграмай, складзенай даследчыкам Кшыштафам Карпінскім, яшчэ адзін прадстаўнік сямейства малядыстаў з'явіўся на свет у Варшаве 3 верасня 1899 году. Традыцыйны польскі спеў да дня народзінаў аркестра Генрыка Гольда запісала ў сярэдзіне 1920-х. Бацькі Генрыка жылі на вуліцы Хмельнай, 122.
На момант смерці музыкі таты хлопцу было толькі 2 гады, і калі старэйшы брат Артур выправіўся да дзядзькі ў Лондон, Генрыка маці накіравала ў расійскі Тамбоў, дзе таксама жылі сваякі. У 1907 годзе Генрыка прынялі ў кансерваторыю імя Александра Глазунова ў Маскве у клясу скрыпкі. Настаўнікі сведчылі, што манера грання варшавяка з Тамбова вызначалася мяккасцю, вынаходлівасцю ды добрай тэхнікай. Кракатук. Працягнуць адукацыю хлопец вырашыў на радзіме у варшаўскай кансерваторыі, дзе практыкаваўся як скрыпач і як піяніста. У свае 17 год Генрык Гольд стаў наймаладзейшым музыкам у аркестры варшаўскай філармоніі. У апошнія гады Першай сусветнай вайны ён дырыгаваў вайсковай аркестрай, а падчас вайны палякаў з бальшавікамі служыў у палку пяхоты, дзе нават скампанаваў марш другой арміі войска польскага. Але паслухаем лепей аўтарскі слоу-фок з пана Генрыка. «Аннабель Лі» спявае Адам Астон. Anabeli, mulatko z Chicago. Kto jest ci bliski, Anabeli, i jak całujesz go, tam twe uściski, Anabeli, zmysłowym rytmem drżą. A tutaj w górze miłością tli przyjm te róże. W portowym barze, Anabeli, podłogi musisz myć. A ja wciąż marzę, Anabeli, by móc dla ciebie żyć. Przyjdź tu na górę, bym blisko cię czuł. A jak nie przyjdziesz, Anabeli, skoczę z góry w dół. Roaring Twenties. З заканчэннем Першае сусветнае культурніцкае жыццё ў Еўропе прыйшло ў дынаміку. Акадэміста Генрыка Гольда зацягнула эстрада. Як не дзіўна, у недалёкай будучыні музыку Гольда і ягоны калектыў высока ацэніць кампазітар-акадэміста Караль Шыманоўскі. На пачатку 20-х гадоў наш герой сабраў бэнд з простым назовам «Хенрі», які суправаджаў паказы яшчэ нямога на той час кіно. Але дэбютныя запісы датуюцца ўжо 25-м годам, калі Генрык узначаліў танцавальную аркестру пры фірме грамзапісу «Сирена Рекорд». Кракатук. Дарэчы, заснаваная «Сирена» была яшчэ да вайны ў 1908 годзе прамыслоўцам Юліушам Ягошыем Фейгенбаумам і да пачатку баявых дзеянняў выпускала 2,5 мільёны кружэлак у год. У 29-м «Сирена Рекорд» інвеставала грошы ў новую тэхналогію электрычнага аўдыёзапісу, гук стаў больш выразным і цёплым і з таго часу перайменавалася ў «Сирена Электра», лічылася найбуйнейшай польскай фабрыкай грамплытак, але другую сусветную не перажыла. Вальс Генрыка Гольда выконвае Януш Паплаўскі.
Jak ja się dziś upiję, dzieci, raz się żyje. Nikt nie wie, na co ma jeszcze czas, czy to nie przypadkiem ostatni raz. Jak ja się dziś upiję, dzieci, strach. Ach, jak to się mówi po polsku w stok. I na przeszły rok, i za przyszły rok, jak będę już pełny, jak pełny dzban, to się puszczę ten boski stan. Апісваючы пачатак кар'еры Генрыка Гольда, Кшыштаф Карпінскі адзначае: на пачатку гэта была салённая музыка, але па хуткім часе стаў удасканальвацца ў танцавальнай. Найбольшай папулярнасцю ягоны гурт цешыўся ў другой палове 20-х гадоў, выдаў тады шмат грамафонных запісаў. Калі на пачатку асноўны рэпертуар складалі кадрылі ды венскія вальсы, то паступова аркестра Генрыка пераключылася на чарльстоны і амерыканскія стандарты. Кракатук. У 25-26 гадах аркестра Генрыка Гольда гучэла ў варшаўскай кавярні з назовам «Земянська». Адмыслова для рэстарацыі «Оаза» Генрык сабраў бэнд «Оаза Джаз», які мы згадвалі ў серыі нумар 12. У тым калектыве на клавішах граў малодшы брат Ежы Пецярсбургскага Станіслаў. Цытата з польскага часопіса «Джаз». «Чужое хваліце, свайго не знаеце. Раім паслухаць выдатны гурт «Оаза Джаз» пад спраўнай дырыгенцкай палачкай Генрыка Гольда, каб змяніць сваё стаўленне, бо гэта цалкам таго заслугоўвае, не ўступаючы за межшу». Факстрот Гольда з вакалам Астана. Tak mi żal, ach tak mi żal ogromnie pięknych dni, które nie wrócą już. Tak mi żal, nie mogę Cię zapomnieć, zwiędłaś jak jesienią pąki róż. Chociaż wiem, że to jest żal spóźniony, moja myśl za Tobą biegnie w lat. Kocham Cię, dźwięczą słowa szalone, w słowach Tych zamknąłem cały świat. Так mi жаль. У ліпені 1927 году калектыў Генрыка Гольда менавіта як джаз-бэнд выступаў з цыклем канцэртаў на курорце Крыніцы. Сведчыць у кнізе «Быў джаз» Кшыштаф Карпінскі. Ілюстравана «Едноднювка» тады пісала: «Галоўны стымул дансінгу – добрая музыка. Гэты калектыў стала запісваецца на грамафонныя плыткі, дзякуючы чаму ягоная прадукцыя разыходзіцца на вялікім абшары краю». У наступным годзе у тэатры рэвю «Новае перскае око» гурт Гольда завяршаў джазам паўфінал праграмы «Канфеці».
дзе да яго далучыўся яшчэ адзін Генрык – Варс. У другой палове 30-х той са сваёй фармацыяй стане асноўным канкурэнтам нашага героя. Кракатук. Новае п'ерскае око перайменавалася ў морскае око, і Гольдаў бэнд працягнуў выступаць на ягонай сцэне цягам 29-31 гадоў, як і паралельна ў «Кві про кво». У апошняй лякацыі Генрык Гольд стаў сутворцам поспеху, што напаткаў танга з музыкай Стэфаніі Гурскай, зазначае музыколог Дарыюш Міхальскі. Нумар змяшчаўся ў праграме «Май за пасам». Сама аўтарка і спявала гэты твор разам з хурам Дана. Знаўцы адзначаюць, што менавіта ў другой палове 20-х калектыў Генрыка Гольда прызнавалі найлепшай танц-аркестрай у Польшчы. І гэта пацвярджае агромністая лічба запісаных у той перыяд кружэлак. Напрыканцы 20-х Гольд назваў новы са Стасем петербургскім бэнд «Сімфанік Джэз». З Тадэвушам Фалішэўскім на вакале калектыў наведаў розныя куткі Польшчы, у тым ліку кракаўскі тэатр «Багатэля». Маюцца сведчанні, што «Сімфанік Джэз» сапраўды граў сінкапаваную музыку. Кракатук. У складзе S.J. быў і бубнач Філіп Гольдберг, які пасля ў 30-х перыядычна супрацоўнічаў з Эдзі Рознерам, будучым лідарам беларускага дзярж-джазу. Падчас вайны, як чалец львоўскай аркестры Генрыка Варса, Гольдберг перайшоў у польскую армію Владыслава Андерса. На пачатку 30-х з Гольдам граў Александр Галіцкі, скрыпач, які на той момант авалодаў таксама трубой і клярнетам. Галіцкі, нагадаю, меў супрацу з Карасінскім і з Рознерам. Аўтарская румба Генрыка Гольда, якую спяваў і згаданы пан Фалішэўскі, але маем варыянт з вакалам Адама Астана. Serce pani noc, ni ty, ni ja. To winna rumba ta, to winna rumba ta. Głos to złoty piersi mi do serca i duszy krusz. I co porywa nas, rumba wzywa nas. Taniec ten niepokój dziwny w serca nam wniósł. W ustach co chcą piesznoty, co złączyło serca dwa, ni noc, ni ty, ni ja. To winna rumba ta, to winna rumba ta.
Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Абодвух Гольдаў, Артура і Генрыка, у часы Другой Рэчпаспалітай заўчасна назвалі каралямі джазу, хаця ў Польшчы адначасова меліся іншыя прызнаныя джазавыя манархі. Зыгмунд Карасінскі ды пазней Эдзі Рознер. Апошнія і змянілі грамадскае меркаванне, піша музыказнаўца Дарыюш Міхальскі. Абвінаваціўшы Гольдаў у браку якіх-кольвек сувязяў з аўтэнтычным негрыцянскім джазам, указваючы на падатлівасць уплывам венска-берлінскіх аркестраў і тамтэйшых танцавальных шлягераў, якія, у сваю чаргу, узніклі з традыцыі мяшчанскай аперэты ды бульварныя песні. Міхальскага не здзіўляе, што джаз для братоў Гольдаў аказаўся толькі модай, забаўнай навінкай, выключна для снобаў. Зрэшты, калі не каралямі, то аднымі з піянераў джазу ў Польшчы братоў Гольдаў дакладна можна лічыць. У іх меліся і супольныя творы, да прыкладу, «Вымь палец з бузі», «Вымі палец з роту». Праўда, да нас дайшло толькі нотнае выданне. Тады паслухаем тэму з галівудскага фільму «Fox Movietone Follies» альбо «Нью-Йорк в ноцы», як пазначана на кружэлцы. Грае аркестра таварыства «Сірена Рэкард» пад кіраўніцтвам Генрыка Гольда. Цягам 30-х гадоў аркестра Генрыка Гольда рупліва працавала ў студыі «Сірена Рэкард», акампануючы розным артыстам, таксама запісвала музыку да ўжо гукавога кіно. У 30-м годзе бэнд з'явіўся на здымачнай пляцоўцы першага 100% польскага фільму «Небяспечны романс», які здымаў Міхал Вашынскі. Але аркестр сыграла ў кінастужцы музыку не свайго лідара, як адбывалася ў выпадках з пецярсбургскім ці карасінскім, а кампазітара Адама Шпака. Кракатук. Увогуле, з першых гукавых фільмаў Гольду найбольш спадабаліся «White Shadows in the South Seas», «Белыя цені ў паўднёвых морах» і «The Singing Fool», «Спявак Блазан» з Элам Джолсоном. З пункту гледжання на арыгінальную музычную ілюстрацыю я сам неўзабаве мушу запісаць гукавы дадатак на ўзор амерыканскай і ангельскай джазавай прадукцыі. Дапускаю, што такія кавалкі змогуць заўжды разлічваць на поспех, казаў пан Гендрык у інтэрв'ю часопісу «Кіно» за 30-й год. Я прыхільнік джазавага аздаблення, якое выглядае больш эфектна. Аднак шмат каго можна абвінаваціць ва ўжыванні фрагментаў класычнай музыкі, якія губляюць сваю вартасць у гатовым фільме. Мяркую, у будучыні будзе больш увагі надавацца танцавальнай музыцы. Далей прапаную сканцэнтравацца на самых экзатычных творах з даўгога плейліста Генрыка Гольда. Wdówej ma 8 osłów, 4 żony i wielbłąda. Wdówej zna Korana, więc cudzej żony nie pożąda. Przysięga co chwila na brodę proroka, zajada daktyla i buja w obłoka. Wdówej, gdzie zjawi się, tam każda za nim się ogląda.
Цытата з кракаўскай газеты «Напшут» наперад за 9 чэрвеня 1931 году. Безумоўна, нават у такой артыстычнай інтэрпрэтацыі, якую носіць аркестра пана Гольда, гэтая музыка часам агаломшвае. Барабанныя перапонкі мусяць вытрымаць гураганную атаку самых розных духавых інструментаў, але не без абаяння, ягоная буйнасць. Джаз выдатна пасуе да мэтаў музычнага гратэску, калі адзін інструмент пагарджае, пішчыць ці дражніць другі. Аркестра таксама дала дасканалую музычную імітацыю адпраўлення і руху цягніка. Кракатук. Калектыў Генрыка Гольда кампанаваў «Нюсі на бісуне» цягам 31-32 гадоў і «Хуру Дана». Паводле інфармацыі Міхальскага, у складзе налічвалася ад 7 да 10 асобаў. Скрыпка, на якой граў дырыгент, карнет, труба, 2 саксафоны, што замяняліся гітарай і акардэонам, фартэпіяна, гітара, банджа, туба і перкусія. Услед за арабскім фокстротам наступуе індускае танга. Абодва танцы напісала Фанні Гордан, 32 і 33 гады выдання адпаведна. Czarem Indie, gorące serca żarem Indie, to wymarzony kraj. Indie, namiętny kraj miłości Indie, bogactwa i nicości Indie, rozkoszy ziemskich raj. Indie, kraino wszystkim pożądana, tam gdzie nirwana, ojczyzną haszyszowych złód. Indie, kraina wiedzy tajemnicze, odsłoni wkrótce swe oblicze, pozwoli ujrzeć wschodu cud. У кастрычніку 1933 году аркестра ГГ брала удзел ва ўрачыстым адкрыцці кабарэ «Новы Момус» у залях «Оазы». Калектыў выступаў і ў іншых папулярных установах Варшавы, у гатэлі «Брысталь», кавярні «Ларделего» ды начным клубе «Адрыя». Генрык Гольд не ўхіляўся ад удзелу ў шматлікіх дабрачынных акцыях. Напрыклад, у сакавіку 35-го ўвесь даход ад бенефісу ў Гдыні накіраваў польскаму чырвонаму крыжу. Кракатук. Наш герой часта выступаў у этэры польскага радыё, між іншым у праграме «Музыка обядова», дзе трансляваўся джаз. Кіраваў радыйным квінтэтам. У інтэрв'ю Генрык Гольд падкрэсліваў сваю цікавасць да такога кшталту музыкі, сцвярджаў, што і ў ягоных танцах чуваць джазавыя ўплывы. У тую ж абедзеную праграму, нагадаю, завітвала і аркестра Артура Гольда з Ежы Пецярсбургскім. Працягнем экзатычную лінейку афрыканскім танга з рэвю «Сімпатыя Варшавы». Спявае Тадеуш Валішэўскі. Angola, samotność i niewola, ukola negrów tańczących są. Zła dola gnanie w te smutne pola. Angola, życia ostatni
ролях Томаш Лерскі вызначыў, што да 1935 году Генрых Гольд фактычна з'яўляўся музычным кіраўніком і галоўным дырыгентам аркестраў, што працавалі пры фонаграфічным камбінаце на вуліцы Плотскай, 19 у Варшаве. Там месціліся філіі замежных лейблаў «Коламбія», «Адеон» і «Парляфон». Там жа ладзілі гукасесіі бэнды Артура Гольда і Ежы Піцерсбургскага, «Джаз Діор» Карасінскага і Каташка. У 1936 годзе Гольд стаў бяззменным дырыгентам студыйнай аркестры ў знаёмым фонаграфічным выдавецтве «Сірена». Запісаў масы джазавых стандартаў і хітоў з амерыканскага кіно, у тым ліку творы Гершвіна ды Берліна. Вядома ж, займаўся аранжыроўкай і кампанаваннем уласнага матэрыялу. Кракатук. Кшыштаф Карпінскі называе Гольда музкіраўніком варшаўскай Коламбіі. Будучы музкіраўнік дзяржджазу БССР Ежы Бальзацкі ў той жа час быў штатным аранжыроўшчыкам лейблу, а Ежы Рознер, далёкі кузен Эдзі Рознера, некаторы час служыў штатным акампаніятарам. Польская Коламбія пераважна публікавала мелодыі з фільмаў і песні з кабарытовых пастановак, а таксама творы грандаў амерыканскага джазу Эллінгтона, Гудмана ды Уайтмана. Багатая дыскаграфія Генрыха Гольда, што дайшла да нашага часу, дэманструе і тое, што чужых твораў наш герой запісаў непараўнальна больш, чым уласных. І джазу ў іх болей. Гольд найграў на кружэлкі не толькі вялікі шэраг амерыканскіх тэмаў, але і песні Карасінскага і Каташыка, Беластоцкага і Левандоўскага, Бальзацкага і Піцерсбургскага. У наступным танцы аўтарства апошняга «Калі мяне не падманвае слых» аркестр Гольда выкарыстоўвае хутчэй за ўсё флейту з поршнем, але, можа быць, тэрмен-вокс, гаворыць вынаходнік Леў Тэрмен. Электромузыкальный инструмент терменвокс – это первый инструмент такого типа. Это песенно-голосовой инструмент. В нем управление мелодией достигается посредством влияния на электромагнитное поле около инструмента. У 1936 годзе пан Генрык вырашыў амаладзіць сваю аркестру, прыняўшы ў склад музыкаў з іншых калектываў, здольных да імправізацыі. У тым ліку арабскага мулата, мультыінструменталіста Джорджа Скотта, які перад тым супрацоўнічаў з Карасінскім. Недзе тады ж далучыўся піяніста Ежы Бальзацкі. Прытым калектыў захоўваў танцавальны профіль, заўважае Кшыштаф Карпінскі. Працяглы час выступаў у сталічных лакацыях «Адрыя» і «Кафэ-клубе». Кракатук. Аркестра Генрыха Гольда прыняла ўдзел у вялікім фестывалі лёгкай музыкі ў 1938 годзе ў Варшаве, дзе выступілі лепшыя з лепшых. А ў 1939, аднак пра гэта паведамляе толькі польская Вікіпедыя, у сусветнай выставе ў Нью-Йорку. Услед яшчэ адзін факстрот «Гордан» у версіі Гольда ды з рэфрэнам Шлехтера з аперэты «Яхт мілосці» – «Яхта кахання». Ją wszędzie nazywają New York Baby, tam gdzie tylko zjawi się ekscentryczna sweetheart baby, wszędzie znana. Już cały świat jeździła dookoła, kilka razy służy przez ekscentryczna i wesoła New York Baby. A chociaż jest kapryśna i nie stała New York Baby, lecz
pensję jednego pokochała New York baby. Wcielenie wszystkich wad i przewrotności, szuka szczęścia tu i tam, szuka wszędzie swej miłości New York baby. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Паэта-футурыста Александр Ват згадваў восень 1939 году ў Львове. Як толькі ўвайшлі саветы, практычна адразу паўсталі кабарэ. Яны шалёна гэта падтрымлівалі, нават джаз. Такім чынам там аказаліся Гольд, Петербургскі, мноства актораў з Кві-про-кво, музыкаў Задры, і такі быў пачатак вялікага поспеху. І гэта было надзвычай моцна, невядома чаму, падтрымана. Генрык Гольд быў знаёмы з расійскім укладам жыцця яшчэ з юнацтва. Згадаем навучанне ў Тамбове і Маскве. У канцы 20-х Генрык запісаў на сырэне песню пра Волгу ды дубінушку у шэрагу вязанкі расійскіх мелодыяў, а таксама ліловага негра Вярцінскага, які стаўся на кружэлцы бланкітным. Недзе ў 34-35 гадах калектыў Генрыка Гольда ў розных складах, як трыё і септэт, з піяністам Ежы Рознарам у тым ліку, правяла вялікую гукасэсію са спявачкай Вольгай Каменьскай. Тыя запісы пасля выдаваліся ўсімі 4 названымі раней фірмамі: Каламбія, Эдеонам, Парляфонам і, вядома ж, Сырэнай. Каменьская, сапраўднае прозвішча Фавісевіч, нарадзілася ў горадзе Грозным і паходзіла з сям'і генерала царскай арміі. Пасля кастрычніцкага перавароту артыстка атабарылася ў Польшчы і стала адным з галасоў расейскай эміграцыі, спецыялізуючыся на рамансах. Аднак у сесіі з Гольдам і Рознарам апынулася і танга-візітоўка Оскара Строка. Был день весенний, все расцветая ликовала, сирень синела, будя лучшие мечты. Слезы ты безутешно проливала, ты не любила и со мной прощалась ты. Ах, эти черные глаза меня погубят, их позабыть нигде нельзя, они горят передо мной. Ах, эти дивные глаза, кто вас полюбит, тот потеряет навсегда из сердца и покой. У
У інтэрв'ю рыскай прэсе ў 1938 годзе, акурат перад першым візітам Эдзі Рознера ў Латвію, Вольга Каменьская казала: «Вельмі любіць ваша публіка ўсякага кшталту вочы. Добра, што выбар іх у мяне вельмі вялікі. Спяваю я пра ўсякія вочы, акром, здаецца, шэрых. І публіцы аднолькава падабаюцца чорныя вочы, блакітныя вочы, зялёныя вочы. Магчыма, нейкую ролю грае і мясцовы патрыятызм, бо не сакрэт, што творцам усіх гэтых вачэй з'яўляецца ваш жа рыскі кампазітар Оскар Строк». Генрык Гольд запісваў, але ў гэтым выпадку ў польскамоўнай адаптацыі, і наступны твор Строка, ужо не пра вочы, а пра сэрца. Serce moje gorące krwią rubinową tętniące, ach, miłość wielka jak słońce Яшчэ ў міжваенны час Генрык Гольд меў стасункі не толькі з руска-эмігранцкай, але і з савецкай эстрадай, хай сабе і завочная. У 1934 годзе ён з хурам «Эріана» запісаў у студыі Каламбіі польскамоўную версію «Песні Косці» з першай савецкай музычнай кінакамедыі «Весёлыя ребята». На яблыку плытцы назоў кіно пазначаўся як «Свят сень смее», «Свет смяецца». Указваўся і аўтар музыкі, кампазітар Ісаак Дунаеўскі. Таго пастуха-музыку Косцю ў стужцы граў, вядома ж, Леонід Уцёсаў. Serce to najpiękniejsze słowo świata. Serce w życiu najcudowniejszy skarb. Serce miłości hymn, co słońce z lata. Baśń po skrzydlata, to szczęście i zaklęty czar. Нібыта ў адказ у 1937 годзе Леонід Уцёсаў са сваёй джаз-аркестрай запісаў песню Генрыка Гольда «Так мі жаль». Арыгінал мы чулі. У расійскай версіі танга атрымала імя «Партрэт» і неаднойчы выдавалася на кружэлках. Праўда, аўтара музыкі да вайны зусім не пазначалі, а пасля вайны ім указваўся скрыпач уцёсаўскай аркестры Альберт Трылінг. Упал на ваш портрет, милый друг, давно забытый след. И вам глядь, как будто ожил он, и на миг смешались я и сон. Я смотрел, не отрывая глаз, я мечтал, я вспоминал о вас, я вас звал, кругом молчало все в ответ, лишь луна ласкала ваш портрет. У тым жа 1937 годзе па-свойму «Партрэт» заспявала і Клаўдзія Шульжэнка.
якая, мы ўжо тое ведаем, любіла і творы стрыечнага брата Генрыка, Ежы Петербургскага. Ночь светла, окно открыто в сад, где в листве лучи луны блестят, где так тих и ласков шум берез, и роса, как жемчуг чисто слез. Я один, но я сумел сберечь все слова, всю нежность наших встреч. Он со мной и в час ночной ярким днем ваш портрет в багете золотом. Кракатук. У гэтым шэрагу можна назваць таксама песню на словы Яна Бжэхвы і музыку Генрыка Гольда «Мой чарны кот», што відавочна натхніла лідара маскоўскага джаза-кардон-ансамблю Яфіма Розенфельда на шлягер «Счастье маё» з тэкстам Георгія Намлегіна. Твор Гольда датуецца 32 годам, твор Розенфельда ўпершыню быў апублікаваны ў 39-м. Параўнаем. Mój czarny kot, znów mi dziś przebiegł drogę. Mój czarny kot w mym sercu budzi trwogę. Na sobie wciąż mam jego wzrok, gdy wzrokiem tym świdruje mrok. On tak jak ty, to dręczy mnie, łasi się i lgnie. Счастье мое я нашел в нашей дружбе с тобой. Все для тебя и любовь, и мечты. Счастье мое — это радость цветения весной. Все это ты, моя любимая, что ты. На трэці дзень, другое сусветнае, Генрыку Гольду споўнілася 40. І далей мы ведаем, у занятым саветамі Львове наш герой сустрэўся з Ежы Петербургскім, які прыехаў з Беластоку. Кузэны атрымалі прапанову ад Белдзярж-эстрады арганізаваць джазавую аркестру пры ейнай беластоцкай філіі. Ужо пад канец 1939-га калектыў быў цалкам сфармаваны, пра што і паспяшалася паведаміць галоўная беларуская газета СБ. Але аркестра Гольда Петербургскага прайграла ў канкурэнцыі за званне дзярж джазу БССР тандэму Рознара-Бяльзацкага, ды і праіснавала значна менш. Кракатук. Сустракаюцца меркаванні, што новая аркестра ГІП не была цікавая па-за рэстарацыі на вялікай сцэне. Аднак да калённай залі Палаца Саюзаў яна дабралася, мела выступы перад 35 тысячамі асобаў пад адкрытым небам у Маскве. Як сведчаць мемуары Станіслава Ляндау, фармацыя БДЭ таксама заяўлялася дзяржаўнай джаз-аркестрай, а ён сам, перад тым, як перайсці з калегамі ў армію Андерса напрыканцы 41-га, прадстаўляўся мастацкім кіраўніком беластоцкай дзяржаўнай джаз-аркестры. Зрэшты, падрабязней з успамінамі Ляндау пазнаёмімся ў чарговым выпуску, а гэты завершым адным з апошніх танга, што Генрык Гольд паспеў выдаць у незалежнай Польшчы. З голосам Мічыслава Фога. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук.
dziewczyna z fiolkami przypomniała mi od nowa moje szczęście bezpowrotne, nasze sny, twoje słowa. I tak samo jak przed laty zapachniały male kwiaty, tak samo serce me zaczęło mocniej bić. I tak mi było z tym źle i beznadziejnie, bo przecie dobrze wiedziałem, że cię nie ma tu. To dziewczyna z fiolkami przypomniała mi bez słowa o marzeniach, które ciągle w swym sercu chowa. To dziewczyna z fiolkami przypomniała mi bez słowa o marzeniach, które ciągle w swym sercu chowam.